Радыё Радакс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радакс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Беларусь – цэнтр Еўропы. Гатовы паспрачацца, вы ўсе гэта чулі. А яшчэ, калі глядзелі беларускае дзяржаўнае тэлебачанне, неаднаразова чулі, што Еўропа – жахлівае месца, дзе пануе хаос і бясчынствуюць геі з мігрантамі. А некаторыя, калі паднапружаць памяць, могуць яшчэ ўзгадаць, што гадоў 10 таму тое ж тэлебачанне няспынна казала нам, што Беларусь – мост між усходам і захадам. Пачынаючы з 2020 года, калі супраць рэжыму Лукашэнкі былі ўведзеныя санкцыі за арганізацыю катаванняў і забойстваў уласных грамадзян, уся дзяржаўная прэса, СМІ, афіцыйныя асобы дзяўбуць пра разварот на ўсход. Ах, вы санкцыі супраць нас увялі, ну тады мы з вамі таксама сябраваць не будзем. І панеслася. Еўропа загнівае. Што ў іх там ёсць? Ані прамысловасці, ані фінансаў, ані тэхналогій. Будзем сябраваць з Інданезіяй, Пакістанам, Зімбабве, ну і, вядома, з Кітаем. На падтрымку гэтага наратыва былі кінутыя ўсе сілы прапагандыстаў. Памятаю, чытаў неяк артыкул у двукосе палітолага Пятра Пятроўскага на цэлую газетную паласу аб каласальнай ментальнай, культурнай і духоўнай блізасці народаў Беларусі і Кітая. Сапраўды, не знайсці на свеце двух больш падобных народаў, чым мы і кітайцы. Хто ж мы такія? У цэнтры Еўропы, але Еўропа дрэнная. Дык калі не Еўропа, хто мы? Азія? Калі беларуская дзяржава супрацьпастаўляе сябе захаду, то тады мы ўсход? А калі мы мост, то як гэта разумець? Ну, у чым гэта праяўляецца? Нам трэба учапіцца рукамі за Брэст, нагамі за Оршу і павіснуць так, каб па нас хадзілі туды-сюды, ну, калі ўжо мы мост. Каб адказаць на пытанне, хто мы, трэба пачаць з гісторыка-палітычнага кантэксту. Мы жывем у часы абвастрэння геапалітычнага супрацьстаяння. На змену двухпалярнаму свету, які склаўся пасля Другой сусветнай і праіснаваў да 1991 года, а пасля аднапалярнага свету, які існаваў як мінімум першыя 20 гадоў пасля развалу СССР, прыходзіць, пакуль не зразумела што. Ключавыя сусветныя гульцы ЗША, Еўразвяз, Кітай і Расія спрабуюць перарабіць сусветны парадак на такі капыл, які быў бы ім выгодны. Асабліва старанна гэта робяць тыя, для каго ў новым глобальным свеце можа не знайсціся месца. Гэта Расія і Кітай. Пакуль робіцца ўражанне, што фарміруюцца два вялікія геапалітычныя блокі. Гэта свабодны свет, Канада, ЗША, Еўразвяз, Японія, Паўднёвая Карэя, Аўстралія, Новая Зеландія, Ізраіль і цемрашальскі інтэрнацыянал. Расія, Кітай, Куба, Іран, Паўночная Карэя. А астатнія краіны альбо занялі адзін з бакоў, не будучы ў ім вельмі актыўнымі, альбо да пары могуць дазволіць сабе нейтралітэт, дзякуючы геаграфічнаму становішчу. Хто ў гэтым кантэксце Беларусь? Гэта краіна буйных памераў па еўрапейскіх мерках і сярэдніх памераў па сусветных мерках. Мы не маем выхаду да мора, што гістарычна моцна абмяжоўвала нашае развіццё. Затое знаходзімся на перакрыжаванні важных сухапутных, гандлёвых і транспартных шляхоў. Таксама Беларусь займае другое месца ў свеце па разведаных запасах калійнай солі. Вось і ўсё. Гэтыя два фактары і вызначаюць найперш тую, так бы мовіць, каштоўнасць, якую мы маем на знешнепалітычнай арэне. Транспартны калідор – гэта міграцыйныя патокі, транзіт энерганосьбітаў, аўтамабільныя і чыгуначныя дарогі, па якіх рухаецца сыравіна і тавары на дзесяткі мільёнаў долараў штодзень. Калій – гэта ўгнаенні, гэта ўраджай, гэта харчовая бяспека. Падкрэслю, я зараз кажу толькі пра грубую геапалітычную вартасць. Асабіста я лічу галоўнай каштоўнасцю Беларусі людзей, якія ў ёй жывуць. Але сусветныя лідары і транснацыянальны бізнес глядзяць на нас іншымі вачыма. Гэта нам таксама трэба разумець.
Цалкам зразумела, што кожны з геапалітычных блокаў імкнецца пашырыць сябе за кошт уключэння новых чальцоў. І тут усё ж такі апошняе слова і рашэнне застаецца за народам і палітычным кіраўніцтвам кожнай канкрэтнай краіны. Бо калі палітычнае кіраўніцтва краіны не хоча мяняць бок, то яго будзе цяжка прымусіць. А калі яго ў гэтым падтрымлівае ўвесь народ, то амаль немажліва. І тут, каб вызначыцца, з кім жа мы, з Еўропай ці з Азіяй, трэба выпрацаваць крытэрыі, па якіх мы зможам правесці гэтае вызначэнне. Іх, я лічу, 4. Першы – геаграфічнае становішча. Мы не можам быць часткай еўрапейскай цывілізацыі, калі знаходзімся на выспе Балі. Другі – гістарычны кантэкст, у межах якіх палітычных, прававых і культурных традыцый развівалася твая краіна. Трэці – каштоўнасці, якія ў тваёй нацыі базавыя паняцці аб дабры і зле. Чацвёрты – твой бягучы палітычны выбар, кім сябе лічыць і кім хоча быць сама нацыя. З першым пунктам усё зразумела. Па якіх бы крытэрах не вызначалі ўсходнюю мяжу Еўропы, па Каспійскім моры, па рацэ Дон, па Уральскіх гарах, Беларусь знаходзіцца ў Еўропе. Гэта факт. Другі пункт – палітыка прававы і культурны. Мы не будзем браць менавіта этнічны складнік і ім абгрунтоўваць нашу еўрапейскасць. Вызначаць цывілізацыйны выбар кроўю і глебай – гэта вельмі слізкая сцежка. Згодна з шэрагам апошніх даследаванняў, у карэннага насельніцтва нашага рэгіёну аднекуль прысутнічаюць генетычныя галагрупы, уласцівыя для цюркскіх народаў. Вугорцы, фіны, этнічна таксама цюркскага паходжання, але іхнюю еўрапейскасць наўрад ці хто будзе аспрэчваць. Да 10% гішпанцаў маюць арабскія, то бок семіцкія карані, бо іберыйскі паўвостраў больш за 300 год знаходзіўся пад арабскім кіраваннем. Але ж ніхто не будзе аспрэчваць, што Гішпанія – гэта Еўропа. Таму ўзглянем на нашу еўрапейскасць найперш з культурнага гледзяшча. І тут ключавым з'яўляецца хрысціянства, бо менавіта яно сфарміравала еўрапейскую цывілізацыю такой, як мы яе ведаем. Хрысціянства пачало распаўсюджвацца ў Беларусі не пазней за 10-е стагоддзя, а хутчэй за ўсё раней. Прытым яно пранікала на Беларусь адразу двума шляхамі – з поўдню праз Кіеў, як тады казалі, грэцкая вера, і з захаду праз Польшчу, лацінская вера. Калі з лацінствам, яно ж каталіцтва, усё зразумела, яно заўсёды было духоўным падмуркам еўрапейскасці, то з праваслаўем цікавей. Мне могуць запярэчыць, што вось у Расіі таксама было праваслаўе, і ў Беларусі было, дык можа мы тады з Расіяй бліжэй. Але не, праваслаўе ў нас было розным. Рэч у тым, што маскоўская версія праваслаўя моцна адрознівалася ад прынятай на еўрапейскіх землях. Трэба памятаць, што Масковія больш за 240 год была пад кіраўніцтвам Залатой Арды. Значная частка манголаў прытрымлівалася так званага нестарыянства, адгалінавання ўсходняга хрысціянства, якое адасабляла боскую і чалавечую прыроды Хрыста. Адной з фішак нестарыянства быў таксама культ верхоўнага кіраўніка, вялікага князя, цара, хана. У іхняй традыцыі прысутнічала амаль што абагаўленне свайго галоўнага гаспадара. Манголы і іхняе нестарыянства аказала вялізны ўплыў на расійскае праваслаўе і на культуру ў цэлым. Адсюль гэтыя абавязковыя малітвы за цара і дзяржаву падчас багаслужэнняў. Адсюль традыцыя называць сябе рабамі і халопамі царя. Маскоўскае праваслаўе заўсёды было неадрыўнае ад дзяржавы, заўсёды падтрымлівала яго імперскія амбіцыі і культ вышэйшай улады, якую памяшчалі ледзь не на боскі ўзровень. Акрамя таго, у 1448 годзе Маскоўская царква абвесціла аўтакефалію і абрала свайго мітрапаліта. У той жа час праваслаўная царква ВКЛ доўгі час падпарадкоўвалася Канстанцінопальскаму патрыархату, а ў 1415 годзе пры Вітаўце ў Наваградку адбыўся царкоўны сабор, які прызнаў новым мітрапалітам Грыгорыя Цамблака і абвесціў незалежнасць праваслаўнай царквы ВКЛ ад кіеўскага мітрапаліта ў Маскве. Акрамя таго, на землях гістарычнай Беларусі заўсёды мела і па сённяшні дзень мае вялізны ўплыў каталіцтва, а з 16 стагоддзя пратэстантызм. І нават сёння, пасля рэгулярных закрыццяў пратэстанцкіх цэркваў і ганенняў на вернікаў, на мінскай Чыжоўка-арэне на пратэстанцкі фестываль надзеі ў траўні 26 года сабралася 12 000 пратэстантаў. Вы хоць раз бачылі столькі на хросным ходзе праваслаўных? Возьмем мову.
Беларуская мова фарміравалася ва ўмовах уплыву іншых еўрапейскіх моваў, аб чым выразна гавораць тысячы германізмаў і лацінізмаў, а таксама фанетычная і лексічная блізкасць да украінскай, польскай, літоўскай моваў. Першая кніга старабеларускай мовай «Псалтыр Францішка Скарыны» была выдадзеная ў Празе ў 1517 годзе асветнікам гуманістам з-пад Полацка, які вучыўся ва ўніверсітэтах Кракава і Падуі. Тут таксама няма аб чым спрачацца. Беларуская мова, еўрапейская мова. Палітычны шлях беларускіх земляў – гэта спачатку полацкае і тураўскае княства, а таксама шэраг іншых драбнейшых княстваў, якія то далучаліся, то адпадалі ад Кіеўскай Русі. Потым Вялікае княства Літоўскае, потым Рэч Паспалітая, а потым анексія Расійскай імперыі. І ў гэтым плане Беларусь прайшла ўсе стадыі, уласцівыя для дзяржаваў Еўропы. Гэта этап феадальнай раздробненасці спачатку, калі кожны князь кіраваў адносна невялікай тэрыторыяй, будучы ў напружаных адносінах з суседзямі. Потым стадыя кансалідацыі феадальных княстваў і іх эканамічнай інтэграцыі, ВКЛ. А потым этап яшчэ большага пашырэння, уніфікацыі грамадска-палітычнага жыцця і роста абсалютнай улады манарха. Гэта этап Рэчы Паспалітай. Беларусь таксама прайшла гэтыя стадыі еўрапейскага нацыябудаўніцтва са сваімі папраўкамі. У Рэчы Паспалітай абсалютная ўлада манарха была моцна абмежаваная. Там ніколі не было такога абсалютызму, як у Францыі ці Гішпаніі, і ў адрозненні ад іншых буйных краінаў Еўропы яна спыніла сваё існаванне дзякуючы амбіцыям агрэсіўных суседзяў. Аднак пры ўсім пры гэтым палітычнае і прававое развіццё ВКЛ і Рэчы Паспалітай сведчылі аб устойлівым курсе на паступовае ўмацаванне палітычных і маёмасных правоў грамадзян, на фарміраванне дэмакратычных інстытутаў і інстытутаў прававой дзяржавы. А гэта быў агульнаеўрапейскі шлях. Дастаткова сказаць, што статут ВКЛ 1588 года ўжо прадугледжваў крымінальную адказнасць за забойства простага чалавека шляхцічам, забараняў перадачу ў няволю вольнага чалавека за даўгі альбо злачынства, абмяжоўваў пакаранне непаўнагадовых да 16 гадоў і, што самае галоўнае, уводзіўся прынцып, згодна з якім судзіць падданых вялікага князя можна толькі згодна з законамі гэтага статуту, а не па тым, як зачэшацца левая пятка сёння ў манарха. А Канстытуцыя Рэчы Паспалітай 1791 года, яна ўвогуле стала першай еўрапейскай канстытуцыяй і другой у свеце. То бок, хаця Рэч Паспалітая і асабліва ВКЛ былі феадальнымі, саслоўнымі грамадствамі, у іх актыўна пранікалі ідэі спачатку гуманізма, потым асветніцтва, а значыцца і ідэі роўнасці ўсіх перад законам, адказнасці ўлады перад сваімі грамадзянамі, ідэі аб тым, што кіраўнік – гэта проста першы сярод роўных, а не Бог на зямлі. Нам гэта можа падавацца самое сабой зразумелым, але ў рэальнасці гэта чыста еўрапейская фішка. Пакуль у Рэчы Паспалітай абмяжоўвалі ўладу манарха і пашыралі правы грамадзян, у іншых буйных дзяржавах свету людзі працягвалі маліцца на сваіх цароў, не мелі ніякіх палітычных правоў, а іхняя маёмасць і жыццё былі ў поўнай залежнасці ад абсалютных кіраўнікоў, якія не былі стрыманыя нічым. Але ўсё гэта скончылася на тэрыторыі Беларусі ў 1795 годзе пасля апошняга падзелу Рэчы Паспалітай. З таго часу і да 91 года з невялічкімі перарывамі Беларусь знаходзілася ў прамым падпарадкаванні маскоўскай дзяржавы, спачатку ў выглядзе Расійскай імперыі, потым у СССР. І ўвесь гэты час з Беларусі метадычна выкарчоўвалася ўсё еўрапейскае – мова, культура, традыцыі, прававыя інстытуты, таму што еўрапейскае варожае расійскаму менталітэту і тыпу кіравання. Але, калі падвесці рысу пад гэтым пунктам, то ўсё роўна выходзіць, што Беларусь з 862 году, гэта год першай згадкі Полацка як сталіцы незалежнага княства, па 1795 год знаходзілася ў еўрапейскай культурнай і прававой прасторы. Гэта 933 гады. Пасля чаго 196 год знаходзілася ў расійскай культурнай і прававой прасторы. 933 і 196. Розніца амаль у 5 разоў на карысць Еўропы. Што да каштоўнасцяў, якія пануюць у Беларусі і Расіі, то тут, вядома, мы ступаем у сферу, якую наўрад ці можна вымерыць дакладнымі навуковымі інструментамі.
Але найлепшай меркай каштоўнасцяў у грамадстве з'яўляецца, я мяркую, стаўленне чалавека да чалавека. Апошні час беларускія гарады, асабліва Мінск, перажываюць масавы наплыў расійцаў. І такімі ж масавымі сталі скаргі беларусаў у соцсетках на тое, што прыезджыя паводзяць сябе па-хамскі, смяюцца над беларускай мовай, калі яе чуюць, патрабуюць прыняць у іх расійскія рублі ў краме, паркуюцца і ездзяць як папала і увогуле лічаць, што паважаць людзей, якія побач з імі, не абавязкова. А яшчэ вы наўрад ці знойдзеце беларуса, які хацеў бы захопліваць чужыя землі і ісці вайной на амерыкосаў, каб камусьці даказаць веліч сваёй дзяржавы. У нас гэтага папросту няма ў культурным кодзе. А расійцы заўсёды крыніцаю свайго пачуцця нацыянальнай годнасці мелі прыніжэнне іншых народаў. Гэта ж ад іх пайшлі абразлівыя мінушкі: хахлы, лабусы, чуркі, бульбашы. Агіднае слова «нерускі». Беларусы гэтага не прыдумлялі, хаця дзеля справядлівасці, трэба прызнаць, некаторыя з нас перанялі гэтую брыдкую лексіку. А зрэшты, адрозненняў этычнага характару можна прыводзіць вельмі шмат. Што мяне аднойчы ўразіла найболей, калі на пачатку нулявых у Маскве адбыліся тэракты ў метро і цэлыя веткі спыніліся ў пікавую гадзіну, маскоўскія таксісты адразу ж узвінцілі кошты ў некалькі разоў. Бо людзям трэба дабрацца на працу і па сваіх справах, заплацяць, куды падзенуцца. А калі ў мінскім метро ў 2011 годзе адбыўся тэракт, таксісты і нават звычайныя кіроўцы перавозілі мінчукоў бясплатна. Адчуваеце розніцу? Што да палітычнага выбару, то тут усё складаней. У Беларусі на сённяшні дзень знішчаная незалежная сацыялогія, бо ўлады не дазваляюць ніякіх апытанак грамадскай думкі, акрамя тых, якія праводзяць самі ўлады. Таму, каб адказаць на пытанне, куды хочуць беларусы, у Еўропу, ці ў нейтралітэт, ці можа ў Расію, мы мусім глядзець, па-першае, вынікі апошніх даступных нам апытанняў. Па-другое, палітычныя ўчынкі беларускай нацыі. Вынікі апытанняў за 2019 год паказваюць, што за шчыльны саюз з Расіяй на той момант выступала 40-50% беларусаў, 20-30% за шчыльны саюз з еўразвязам. І да 25% казалі, што ім цяжка вызначыцца. Пры гэтым доля людзей, якія выступалі за ўваходжанне Беларусі ў склад Расіі на 2019 год складала 2,6%. Гэта меней за статыстычную пагрэшнасць. Што да палітычных учынкаў, то яны яшчэ больш выразныя. У 1990, а потым у 91 годзе абраны беларусамі Верхоўны Савет БССР прагаласаваў за дзяржаўную незалежнасць Беларусі. У 1994 годзе была прынятая Канстытуцыя, якая замацоўвала Беларусь як дэмакратычную прававую дзяржаву. Сцяг бел-чырвона-белы, герб, пагоня. Усё гэта ад прававой дзяржавы да герба пагоня з'яўляецца элементамі еўрапейскага цывілізацыйнага выбару. І ў 2020 годзе беларусы, прагаласаваўшы на выбарах, абралі сваёй прэзідэнткай Светлану Ціхановскую, што пацверджана дадзенымі альтэрнатыўнага галасавання і незалежнымі назіральнікамі. Улады тады яшчэ паспяшаліся спаліць усе бюлетэні літаральна праз некалькі дзён пасля галасавання, каб зрабіць немажлівым паўторны падлік галасоў. Тады ж у 2020 годзе, пасля масавага гвалту, учыненага на вуліцах сілавікамі, катаванняў і забойстваў на Акрэсціна, беларусы сталі сістэматычна штотыдзень выходзіць на вуліцы з сотнямі тысяч з 3 выразнымі патрабаваннямі: пакаранне вінаватых у гвалце, правядзенне новых сумленных выбараў, вызваленне палітвязняў. Хто ўдзельнічаў у пратэстах таго часу, тыя памятаюць, які гэта быў магутны грамадскі ўздым. Стваралася ўражанне, што паднялася ўся Беларусь, амаль кожны. І часткова гэта так і было. Усе сацыяльна актыўныя беларусы з рызыкай для сябе выходзілі на вуліцы, каб патрабаваць прававую дзяржаву, якая была б адказная за свае ўчынкі, узнаўлення законнасці, а таксама права выбіраць сваіх кіраўнікоў. Тое, што сотні тысяч, а мажліва і мільёны беларусаў акрэслілі гэта як сваё патрабаванне, бясспрэчна указвае на характар беларускага менталітэта і набора каштоўнасцяў. Гэта еўрапейскія каштоўнасці, гэта еўрапейскі выбар. Падсумоўваючы, я б вызначыў нашае геапалітычнае становішча на сёння наступным чынам. Краіна, якая знаходзіцца ў Еўропе геаграфічна, гістарычна,
культурна і ментальна, аднак чыё палітычнае кіраўніцтва абірае арыентавацца на Расію і цемрашальскі інтэрнацыянал. Насуперак беларускім традыцыям і гістарычнаму шляху. Усё еўрапейскае, што ёсць у нас, натуральнае, уласцівае, усё, што ў нас ёсць ад Расіі і Азіі, было прынесена звонку. Часта гавораць, што нам, беларусам, патрэбны нейтралітэт. Навошта нам ісці ў нейкія геапалітычныя блокі? Маўляў, як кажа беларуская прымаўка, добрая цяля двух матак сосе. Будзем і там выгоду атрымоўваць і класна жыць. Прыводзяць у прыклад Швейцарыю. Аднак жа мы не Швейцарыя. Швейцарыя – незалежная краіна з сярэдзіны 17 стагоддзя, у якой палова моцных гэтага свету трымае свае грошы. Швейцарыя не знаходзіцца на перасячэнні ключавых гандлёва-транспартных шляхоў. Яна не была пад акупацыяй больш за 200 год, у той час як Беларусь за апошнія толькі 100 гадоў акупавалі 5 разоў. У нашым жа становішчы нейтралітэт азначае вечную нестабільнасць. Ён будзе азначаць, што нас вечна будуць перацягваць розныя сілы. Нашае грамадства будзе раскалвацца, нашыя палітыкі фінансавацца з замежжа. Гэта заўсёды рызыка грамадзянскага неспакою і нават грамадзянскай вайны. Навошта нам гэта? Можа, лепей ужо вызначыцца, чаго мы хочам і заняць сваё месца там, дзе яно мусіць быць? Прытым абраць бок палітычнай інтэграцыі ў Еўропу не азначае аўтаматычна пайсці вайной на Расію і Кітай. Так, вядома, улічваючы, што зараз сябе ўяўляе Расію, мы мусім быць гатовыя абараняць свой выбар. Але узаемавыгадныя адносіны можна будаваць з усімі. Пры гэтым выразна трэба акрэсліваць. Мы хочам прававую дзяржаву, уладу закона, грамадзянскія свабоды і змяняльнасць улады. Да ўсяго гэтага Беларусь цягнулася стагоддзямі. І ўсяго гэтага і па сённяшні дзень няма ані ў РФ, ані пагатоў у большасці краінаў Азіі. І разварот на ўсход, пра які вяшчаюць прапагандысты, яўна не нашае. Такім чынам, мы ніякі не мост і не буфер. Мы ментальна і культурна еўрапейская нацыя, якая акрэсліла сваё жаданне жыць па правілах, выбіраць сваіх кіраўнікоў, мець не толькі абавязкі, але і свабоду. Народ Беларусі не раз заяўляў сваю волю да свабоды і еўрапейскага ладу жыцця, але найбольш гучна ён зрабіў гэта ў 2020 годзе. Аднак жа гісторыя, па ўсім бачна, запатрабуе ад нас выказацца ізноў, а мажліва і не аднойчы. Зараз любое самавызначэнне беларусаў немажлівае, бо за спробу адкрыць рот і выказаць меркаванне лукашэнкаўскі рэжым саджае чалавека ў турму. Але без усялякага сумневу беларусы скажуць сваё слова, як толькі гісторыя дасць ім такую мажлівасць. Калі ласка, не забудзьцеся паставіць гэтаму падкасту лайк і падзяліцца з сябрам, калі вам падабаецца моя праца. З вами быў Мікола Дзідок. Усім добра і крытычнага мыслення.